Вітаю! Серыя пра ведзьмаў расцягнулася аж на паўгадзіны. Але ёсць яшчэ цікавае, пра што я хацеў распавесці. Ну вы, карацей, бачылі вокладку? Стрыга, баба-яга, ды чаму ў заходніх ведзьмаў ёсць такія капелюшы остраканечныя, а ў нашых ніякіх галаўных убораў і няма. То адразу і пагналі. У беларускай міфалогіі стрыга – гэта худая бледная жанчына высокага росту, з распушчанымі валасамі ды запалымі шчокамі, а таксама з зялёнымі кашэчымі вачыма. Не мае пастаяннага жыхарства, пераходзіць з вёскі ў вёску, шкодзячы людзям. Стрыга падменьвае дзяцей. Замест добрага і тоўстага падкідвае бледнае, худое і плаксівае. Калі раззлаваная можа пакалечыць дзіця, ды нават на вачах у бацькоў разбіць галаву дзіця аб камень. Каб засцерагчыся ад стрыгі, бацькі мылі дзіця да заходу сонца і воду таксама вылівалі да заходу сонца. Лічылася, што стрыга не баіцца нават святой вады, і выратаваць ад яе маглі толькі знахары. Падобныя персанажы былі таксама і ў заходніх славян, а палякі ведалі мужчынскі адпаведнік стрыгі – стрык або стрыгац. Прабачце мне вы польскую, калі што. Назва стрыга, верагодна, пайшла ад лацінскага стрыга. Верагодна, пайшла. Якое значыць ведзьма, старая чараўніца. А гэта ўжо пайшло ад стрыкс – вушастая сава ці сіпуха. Лічылася таксама, што вушастая сава смоктвае кроў дзяцей і што ў выглядзе савы па начах лётае ведзьма. Стрыгі згадваюцца ў Авідзе ды Петронія. Верагодна, што гэты антычны вобраз прыйшоў да нас праз балканскіх славян. Ягіня, баба-яга ці юга. У казачным фальклоры гэта адзін з антаганістаў галоўнага героя, але часам і чароўны дапаможнік. Яна заўсёды звязаная з лесам, дзе знаходзіцца яе жытло, звычайна акружанае плотам з чалавечымі чарапамі. Казка малюе яе як пачварную раскудлачаную старую, часта з касцяною нагою, што, магчыма, адлюстроўвае яе сувязь з пахавальным абрадам альбо абрадам ахвярапрынашэння. Яскрава падкрэсліваюцца яе жаночыя рысы, вялікія грудзі, шматлікія дочкі, і там некаторыя іншыя. Ягіня адчувае чалавечы пах, што падкрэслівае тое, што яна не з нашага свету. У ёй бачыцца гаспадыня лясных звяроў, уладальніца замагільнага свету. З іншага боку, яе вобраз разглядаюць як адлюстраванне кіраўніцы ініцыяцыйных абрадаў. Некаторыя вучоныя бачаць бабу-ягу у вобразе змяі. Гэта звязанае з тым, што змяя, як і баба-яга, можна сказаць, аднаногія, а таксама звязаныя са светам памерлых ды маюць хтанічны характар. Іншыя схіляюцца да таго, што баба-яга магла мець выгляд птушкі, бо ў яе шырока размешчаныя па баках твару вочы, як у птушкі, і даўгі нос, і курыныя лапкі у хатцы. Але беларуская міфалогія паказвае бабу-ягу зусім не так, як у казках. Па этнаграфічных дадзеных 19 стагоддзя у ёй бачылі дэманічную істоту, якая на самой справе жыве ў лесе і з'яўляецца гаспадыняй усіх ведзьмаў. Таксама, як у казцы, у яе жахлівае аблічча, касцяная нага, або замест касцяной нагі могуць быць жалезныя таўкачы, якімі яна можа ламаць лес, а мятлою сваёй ганяе вецер. Вот так. Дэманічны вобраз ягіні блізкі да заходнеславянскага вобраза лясной бабы. Польская езда, чэшская езінка таксама параўноўваецца са старасербскім еза, морасць, хвароба. Гэта такі новы энцыклапедычны фармат. Калі вы хочаце, каб такія серыі працягвалі з'яўляцца, то напішыце пра гэта ў каментары ды націсніце падабайку. Адным з галоўных атрыбутаў ведзьмаў у заходняй культуры разам з мятлой з'яўляецца востраканечны капялюш. І калі нашы ведзьмы таксама маглі
лётаць на мётлах, дошках і іншай хатняй утвары, ды нават там на жывёлах, на казлах, на мядзведзях і гэтак далей, то пра нейкі адметны галаўны ўбор няма ні слова. Чаму так? Ну, калі проста ды нудна, то гэта з-за таго, што яны там жылі ў іншых сацыяльна-культурных умовах. Але цікава робіцца, калі пачаць разбірацца ў гэтых іншых сацыяльна-культурных умовах. Ёсць некалькі тэорый, адкуль пайшлі вядзьмарскія капелюшы. Па адной з іх яны ўзніклі з-за антысемітызму. У 1215 годзе чацвёрты лютеранскі сабор выдаў указ, паводле якога усе габрэі павінны былі насіць адметны востраканечны галаўны ўбор. Пазней гэты тып капелюша пачаў асацыявацца з чорнай магіяй, пакланенню сатане ды іншымі дзеяннямі, у якіх абвінавачвалі габрэяў. Яшчэ адна тэорыя сцвярджае, што стэрэатыпны вобраз ведзьмаўскага капелюша з'явіўся з-за антыквакерскіх забабонаў. Хаця капелюшы, якія традыцыйна насілі самі квакеры, не былі востраканцовымі, выгляд квакерскіх галаўных убораў быў прадметам культурнага канфлікту, і цалкам магчыма, што негатыўная рэакцыя пурытан на квакеру ў сярэдзіне 18 стагоддзя спрыяла таму, што гэтыя капелюшы сталі часткай дэманічнай іканаграфіі. Дэманічнай іканаграфіі. Не, ну я вось бачыў, што там ёсць нейкія малюнкі дэманаў. Там сярэднявечча ці пазней. Але тое, што гэта называецца дэманічнай іканаграфіяй. Цікава. Трэцяя тэорыя мяркуе, што капелюшы ведзьмаў пайшлі ад адмысловых галаўных убораў эльвайфаў. Гэта з ангельскага жанчыны, якія варылі эль ці піва на продаж. І вось у броварстве там было больш мужчын, і яны пачалі даказваць пакупнікам, што гэтыя жанчыны, яны дрэнна робяць піва, разбаўляюць яго. Ну і калі жанчына то разбіраецца ў травах, то яна ж, напэўна, ведзьма. І вось так гэты галаўны ўбор эльвайфаў і пачаў асацыявацца з вядзьмарствам. А папулярызаваўся вобраз ведзьмы ў каўпаку адносна нядаўна, у 1900 годзе, калі выйшоў раман Фрэнка Баума «Дзіўны чараўнік з краіны Оз». І вось там у ілюстрацыі ў кніжцы была намалявана злая ведзьма ў востраканечным капелюшы. Потым гэты атрыбут быў перанесены ў экранізацыю кнігі і панесліся ўжо. А каб беларуская міфалогія панеслася ў масу, дашліце гэта відэа камусьці са сваіх сяброў ці рэпостніце ў любімую сацсетку. Дзякуй, што даглядзелі гэта відэа да канца. Калі ёсць пытанні пра вядзьмарства ці не, пішыце іх у каментары, мо назбіраем на новую серыю, ці нават нейкую, можа, прамую трансляцыю зрабіць з адказамі на пытанні. Карацей, пішыце, заўсёды чытаю каментары, паглядзім, што будзе. А калі вы нейкім дзіўным чынам прапусцілі вялікую серыю пра ведзьмаў, то вось яна, хутчэй ціснеце, там яна проста агонь.